Вітаю ўсіх слухачоў і гледачоў Еўрарадыё. З вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Чарговы эфір стрым на нашым канале, і гэтым разам у нас у гасцях дарадца Святланы Ціхановскай па пытаннях дыпламатыі Дзяніс Кучынскі. Добрый день, Дзяніс. Прывітанне. Ну вось я бачу, што і зараз ты не дзесьці там ва ўтульных хатніх там умовах там, ці скажем, у офісе вашым у Вільні, а ізноўку дзесьці ў дарозе. Дзе гэтым разам? Так, сапраўды гэтым разам у Осла, у Норвегіі. Вось па самым сярэдзіне візіты абрана прэзідэнткі Святланы Ціхановскай у Норвегію. Вось ужо зранку адбылося некалькі сустрэчаў. Зараз падарня прэзідэнт выступае на канферэнцыі. Вось я з радасцю далучыўся да вашага эфіру. Як гэта не дзіўна, вот я зараз прачытаю, што гэта вот на дадзены момант Дзяніс все ж таки з'яўляецца прадстаўніком дарадцы Святланы Ціхановскай, а насамрэч ён апроч усяго магістрант праграмы дыпламатыі універсітэта Вітаўта Вялікага, адмысловец па дыпламатычнаму пратаколу, так я разумею. І скажи мне, вот як чалавек, які у прынцыпе разумее, што такое протакол, як складаюцца спісы, графік візітаў Святланы Ціхановскай, як вот гэта ўсё працуе? Вот это ж не так вот просто, а давайте вот, можа быть, нейкім чынам паўдзельнічаем у вялікай сямёрцы, там ці сустрэнемся з Байденам. Вот як это працуе, як это ўсё арганізоўваецца? Я так разумею, што это збольшага на тваіх плечах, розуме і ўсім астатнім. Як вот адбываецца? Ну, сапраўды, калі... Да, дзякую, што, конечно, адзначыў пра спецыяліста. Ну, я так не скажу, што я там вялікі спецыяліст, все ведаю, але сапраўды у працэсе, вось арганізаваўшы там больш за 100 замежных візітаў, сапраўды шмат чаму вучышся, шмат чаго заўважаеш, ведаеш. Вось, ну, агулам дыпламатычны протакол — это такая, па сутнасці, сістэма сфармаваных традыцый, этыкету, правілаў, там, цырыманіялу. Ну, і он агулам дзеліцца на этой этикеты і цырыманіял. Вось, ну, это, па сутнасці, такія правілы, якія дапамагаюць пры арганізацыі не толькі візітаў, але агулам стасункаў. Вось, каб проста, калі адбываецца, напрыклад, замежны візіт, мы ведалі, як это адбудзецца, як будуць праходзіць перамовы, як будзе адбывацца арганізацыя візіта, і што ад яго чакаць, і гэтак далей. Тут гэта такой збор правіл, якія дапамагаюць і спрашчаюць нашу працу. Сапраўды, каб арганізаваць замежны візіт, трэба мець бок, які цябе запросіць ці прыме. Там, вось, напрыклад, там ты згадаў Вялікую сямёрку. Такого кшталту мерапрыемствы — гэта мерапрыемствы фармата канферэнцыі ці самітаў, да? То бок туды звычайна трапляюць альбо краіны-удзельнікі, вось, альбо асобныя запрошаныя госці. Пасля ёсць нацыянальныя, ёсць працоўныя візіты, ёсць дзяржаўныя візіты. Ну, насамрэч, ёсць розная класіфікацыя. Большасць візітаў Святланы Ціхановскай, яны працоўныя. Вось, ну і сапраўды ёсць таксама вось такія візіты праездам альбо візіты па запрашэнні. У выпадку з Вялікай сямёркай гэта досыць унікальная рэч, таму што туды запрашаюць, апрача, уласна, 7 міністраў Вялікай сямёркі і кіраўніка еўрапейскай дыпламатыі Барэля, запрашаюць вельмі малую колькасць асобных гасцей. Звычайна яны ідуць пад асобныя топікі, да? То бок, апрача Ціхановскай, гэтым разам там быў генсек НАТО, міністр замежных спраў Украіны Кулеба, ну і таксама прадстаўнікі афрыканскага звязу, таму што для італьянскага прэзідэнцтва гэта важна. Як гэта працуе на практыцы? Святлана Ціхановская на ўсіх сустрэчах кажа пра важнасць Беларусі, каб Беларусь не сыходзіла з павесткі. Шчыра табе скажу, гэта вельмі складана, калі ў свеце так шмат розных крызісаў. Вось, таму пад кожную сустрэчу ёсць такія спецыяльна зробленыя запыты. І вось на адной з такіх сустрэчаў з міністрам замежных спраў Італіі яшчэ ў мінулым годзе у Нью-Йорку падчас генасамблеі ААН, это вось на той генасамблеі, дзе Алейнік таксама прысутнічаў, Святлана Ціхановская падчас білатэральнай сустрэчы з міністрам замежных спраў Італіі спытала, ці падчас вашага прэзідэнцтва ў наступным годзе у Вялікай сямёркі ці можна будзе узгадаць
як бы паставіць фокус на Беларусь і паспрабаваць таксама мець там удзел. Далей, зразумела, прайшоў пэўны час, яны зноў сустрэліся, яна нагадала пра гэтую просьбу. У мяне быў асобны працоўны візіт у Рым, я сустракаўся з камандай Таяні, міністра замежных спраў, з міністэрства замежных спраў. Мы прайшліся па ўсіх пунктах повесткі, ну і ў выніку вось атрымалі такое запрашэнне. Унікальнае для гісторыі Беларусі, тому што это ўпершыню такое адбываецца. Але па вялікім рахунку такія запрашэнні, яны не адрозніваюцца ад звычайных чалавечых стасункаў. Так же сама, як напрыклад, ты мяне запрасіў на эфір, мы з табой дамовіліся, узгаднілі час, вядома, 10 разоў яго памянялі, так же сама бывае з візітамі, вельмі цяжка знайсці, бывае дату, каб кіраўніцтва краіны было не ў раз'ездах, а на месцы, там, графік Ціханаўскай таксама. Вось. Але калі ёсць палітычная воля, тады ёсць такого кшталту запрашэнні. Таксама часто пытаюць, ой, а што гэтыя візіты наогул даюць, а вось не все візіты практычныя, не ад кожнага ты там атрымоўваеш некую канкрэтны вынік, але ў вачах прымаючага боку нават сам факт таго, што такі візіт адбываецца, што яе прымаюць там прэм'ер-міністры, прэзідэнты, міністры замежных спраў, з іхняга боку гэта ўжо вялікая як бы павага і як бы фокус на Беларусь. Таму што вось у візітах, асабліва ў дзяржаўных візітах, не толькі ў працоўных, это таксама вось адзін з важных элементаў. Калі умоўна прэзідэнт Францыі Макрон прылетае з дзяржаўным візітам у США для сустрэчы з Байденам, это не толькі там асобныя перамовы, падпісанне нейкіх дамоваў, але сам факт таго, што адзін прэзідэнт вялікай краіны наведвае прэзідэнта іншай краіны, паказвае там взаемапавагу і такія блізкія стасункі. От дзіўнае ўсё ж таки параўнанне, як па мне прагучала, ты параўнаў, как бы дзесьці у нечым, там как бы як ідзе працэс дамаўлення, напрыкладу, на той же самую вялікую сямёрку, каб вот паўдзельнічаць у этом мерапрыемстве, там з дамаўленнем паміж намі з табой на эфір. Слухай, мне здаецца, што гэта ўсё ж таки, калі б гэта было так проста, то умоўны Лукашенко не вылазіў бы з такіх сустрэчаў. Да, я меў на увазе у тэхнічным сэнсе, да, калі ўжо ёсць запрашэнне, калі ёсць дамоўленасць, там ужо вось менавіта арганізацыя тэхнічная, яна сапраўды выглядае як там альбо перапіска, альбо там сазвоны, ноты таксама дыпламатычныя дасылаюцца, ідзе такі абмен. Вось, это ўжо такія практычныя рэчы. А хаця сапраўды, каб такое запрашэнне прыйшло, яно ўсё ж такі, чым маё параўнанне, чым я кажу, гэта персанальныя стасункі. І гэта тое, чаго няма ў Лукашэнкі. У Лукашэнкі няма ніякіх персанальных стасункаў ні з кім там з дэмакратычных краінаў. У Ціханаўскай гэтыя стасункі ёсць. У яе ёсць збудаваная сістэма камунікацыі, збудаваныя адносіны, сяброўскія адносіны, партнерскія з практычна там з большай часткай дэмакратычнага свету, з міністрамі, з парламентарамі, з там кіраўнікамі ўрадаў. І вось на гэтых персанальных стасунках таксама выбудоўваюцца пасля гэтыя візіты. Вось чаму яны падобныя, напрыклад, да нашай, напрыклад, камунікацыі, да? Таму што гэта персанальныя стасункі, і вось пасля адной з такіх сустрэчаў і выплываюць як бы візіты. Да, тому што яны могуць дзесьці на палях нейкай канферэнцыю бачыцца, паразмаўляць пра Беларусі, там, не знаю, прэм'ер-міністр Канады скажа, да, трэба больш увагі аддаць Беларусі і запрашае вас на візіт у Атаву, калі зможаце. І пад гэты візіт мы паспрабуем нешта як бы анансаваць і зрабіць для Беларусі. Ці вось зараз мы в Осло. У Осло таксама это было адмысловае запрашэнне загадзя для Ціханаўскай наведаць Нарвегію. І вось пад гэты візіт Нарвегія зрабіла велізарны, сапраўды моцны і патрэбны крок. Вось сёння, літаральна некалькі гадзін таму, Нарвегія абвесціла пра ініцыяванне фонда салідарнасці, гуманітарнага фонда падтрымкі беларускім палітвязням. І ўжо зрабіла першы ўнёсак у гэты фонд, 850 000 евро. Вось, і зараз іншыя ўрады мы будзем заклікаць, каб яны гэта рабілі, таксама далучыліся. Вось, это канкрэтны такі прыклад, дзе загадзя, паколькі ёсць зацікаўленасць у Беларусі, ёсць жаданне дапамагчы, ёсць спосабы для гэтага, і арганізаваўся візіт, падчас якога вось ужо на фінальных дамоўленасцях
пасля гэтага абвесцілі вось пра ініцыяванне гэтага фонду. Ці як у Канадзе было таксама. Візіт рыхтаваўся доўга, мы его пераносілі некалькі разоў, там даты не пасавалі, а спачатку, пасля не пасавалі тэрміны, каб ты дамоўленасці, якіх мы дасягнулі падчас візіту. Нагадаю, гэта 1 мільён канадскіх даляраў для незалежных медыа, гэта санкцыі супраць пасобнікаў рэжыму і ініцыяванне стратэгічных кансультацый. Нешта падобнае, што ёсць ЗША, стратдыалог. Каб вось гэтыя рэчы прайшлі все фільтры унутраныя, бюракратычныя, былі зацверджаны, патрэбны час. Вось. Ну і зразумела, падчас уже візіта яны былі фіналізаваны і абвешчаныя. Денис, ну вот мне падаецца, что ты как бы трошку, ну я не ведаю, як это сказать правильно, прыбядняешься ці прыніжаеш значнасць сябе у тым ліку. Вот ты кажаш, вот контакты Ціхановскай дазваляюць, ну пры ўсёй павазе да Святланы, мне падаецца, что найперш гэта контакты твае, Франака, там я не ведаю, там Лябедзькі, Добровольскага, а не Святланы. Не, яна іх таксама зараз займела, гэтыя контакты цягам вот апошняга часу, але найперш гэта працуюць ваши контакты і ваше веданне, як у якія дзверы прыйсці. Я думаю, і тое, сапраўды. Таму што часам мы можам браць розныя краіны, розныя прыклады, дзесьці сапраўды, ну, скажем, там, з Ішпаніі ці з Італіі, паколькі там, напрыклад, ведаю мовы гэтых краін, это адразу дапамагае адкрываць дзверы хутчэй, напрыклад, у гэтыя міністэрствы. Вось, і там міністр Таяні, напрыклад, мы ведалі да таго, як ён стаў міністрам. І сапраўды гэта дапамагае мець такія персанальныя стасункі. Ну, сапраўды, калі трэба там на WhatsApp напісаць там з нейкай просьбай ці прапановай, і замест того, каб ісці праз усе бюракратычныя як бы працэдуры, часам, да, мы вось абыходзім праз тое, што ў нас ёсць і ў каманды, і ў Святланы асабіста персанальныя кантакты. Але, ну, гэта таксама, ну, шмат у чым гэта завязана сапраўды на ёй, на ейных кантактах. У нас ёсць працоўныя кантакты, дзесьці палітычныя, вось, ну, є больш на ўзроўні там прэзідэнтам, прэм'ераў, там у мяне, у Франака, там, Валера Кавалеўскага, это больш кантакты на ўзроўні дарадцу ці міністраў часам замежных спраў, вось, іхніх кіраўнікоў, ну, нашых візаві, там, дарадцаў, кіраўнікоў апаратаў, вось, сапраўды, да, гэтыя кантакты суперважныя, і вось, і тут сапраўды такой, сапраўды, ну, такі рэцэпт, гэта мець персанальныя стасункі, мець тэлефон правільнага чалавека, каб калі раптам, ну, пры арганізацыі некага візіту ці для таго, каб атрымаць нейкі, як мы называем, deliverable, результат візіта, вось трэба сапраўды мець такія стасункі. З прыклада з Канадай гэта паказвае, з Нарвегіяй, з усімі краінамі, з якімі мы дабіваліся вось нейкіх практычных вынікаў, сапраўды гэта перадусім все ж таки персанальныя стасункі і Ціхановскай, і каманды. Таму што іначай рабіць нешта для Беларусі, асабліва вось такі год, цяжкі год, як зараз, калі звонку, да, для замежнікаў падаецца, што Беларусі нічога не адбываецца, і звяртаць вось той фокус для нас, ну, становіцца складаней і складаней. Таму такія вось вынікі, як адбыліся ў Канадзе, ў Нарвегіі, Великая Сямёрка, там саміт на Маёрцы, зразумела, што для беларусаў это ўжо выглядае, ну, зноў нейкі візіт, ой, штосьці. Ну вот да, сапраўды, гэта пастаянныя пытанні, часам, ну, просто сур'ёзныя, часам пакрыўджаныя, часам тролінг, ну, вы ж самі бачыце, але тым не менш, да, добра, калі там, скажем, там для медыа там нешта нібыта там знайшлі, дамовіліся, там для актывістаў, фонд для палітвязняў, а пытаюцца, а вот для беларусаў у Беларусі, вот што гэтыя візіты, які вынік, што канкрэтна яны даюць? Ну вось сённяшні прыклад візіта в Осло, гэта прыклад дапамогі беларусам, мінулым палітвязням і іх сем'ям унутры краіны. Зразумела, што значна складаней зараз падтрымліваць Беларусь вось у такіх класічных класічным разуменні праектнай дзейнасці, як это было раней, да, напрыклад, до 2020 году. Вось, але вось эта падтрымка палітвязням, это адзін з асноўных фокусаў Ціхановскай, яе каманды, падтрымка таксама мабільнасці беларусаў, каб беларусы не былі змешаныя з рэжымам, не былі змешаныя з Расіяй, маглі працягваць вандраваць, мець візы, мець эту мабільнасць, якая была да 2020 года, таксама адзін з прыярытэтаў.
Вось. Ну і сапраўды тая дапамога, якую можна аказаць беларусам унутры краіны з інфармаваннем, з таксама псіхалагічнай дапамогай, это вось тое канкрэтнае, што мы можам рабіць зараз. Ёсць рэчы, якія таксама мы робім, пра які там дэталях не можам казаць, вось, але сапраўды невялікая ёсць прастора для манёвра, але яна ёсць. Дарэчы, пра мінулае пытанне яшчэ скажу прыклад вось пра еўрарадыё вельмі цікава, калі у вас в эфіры была міністрка замежных спраў Канады Джолі. Вось, яна дала вельмі добрае інтэрв'ю, і часам, калі палітыкі ангажуюцца вось у беларускую павестку, ці выступ нейкі робяць, ці інтэрв'ю, гэта таксама дапамагае вось нам, палітыкам. Напрыклад, я гэта інтэрв'ю, оно было класна зробленае, я адразу напісаў камандзе, кіраўніку апарата Джолі, кінуў спасылку, сказал, вельмі класнае у вас інтэрв'ю атрымалася на еўрарадыё. Вось. І это для мяне было таксама падставай, ну, як бы звярнуцца, там, паразмаўляць пра нейкія апдейты, паглядзець, ну, наколькі мы рухаемся з вынікамі пад візіт. Ну, то бок, такія рэчы я таксама дапамагаюць, тому што ёсць вось эта персанальная зноў-такі сувязь. Міністрка прыйшла, як я наколькі помню, вашу студыю, запісалась, вось, і для яе это таксама камітмент. Или ён дапамог таксама нам вярнуць вось эту увагу і мець падставу для размовы. Ну так, да, было прыемны візіт, прыемна было пазнаёміцца, прыемна, калі чалавек такога ўзроўню прыязджае ў студыю, дарэчы, атрымала ад нас у якасці падарунка ў беларускую нацыянальную ідэю, павязла, відаць, у Канаду. Денис, я вот глядзі, калі, скажем, один варыянт, калі дзесьці там на полях канферэнцыі, сустрэчы, можна там перастыкнуцца з якім-небудзь міністрам, дамовіцца, ведаючы там, ну, умоўна, што в Італіі будзе праходзіць цікавая канферэнцыя там праз паўгода, закінуць вуды, што давайте і мы там как-то паўдзельнічаем, каб вот пытанне такое вот падняць, гэта одно, гэта зразумела. Это такая звычайная праца, я сам так шмат, калі працую, калі там прыходзіш і дамаўляешься там з такімі людзьмі, сустрэнешся на полях, дамовішся на эфір там ці яшчэ на што-небудзь. А Байден, ну вот дамовіцца на сустрэчу з ім, ты ж не сустрэнеш яго дзе-нибудь, умоўна кажучы, там ну, утрырую, конечно, там, знаешь, на выходе с прыбіральні там пасля якой-нибудь конференции такі: о, Байден, а давай организуем сустрэчу. Як это працуе? Сапраўды, да, тут зноў-такі ёсць розная класіфікацыя, там канферэнцыі, працоўныя візіты, дзяржаўныя і так далее. Ёсць праца больш сістэматычная, якая робіцца, да, якая незаўважная, пра якую мы там не камунікуем, але это штодзённая праца, там, вось якой я займаюсь, напрыклад, это камунікацыя з дыпламатамі, з палітыкамі, з амбасадамі, вядома. Вось. І такого кшталту візіты, ну, як, напрыклад, першая сустрэча з Байденам, яна рыхтавалася ў вельмі шчыльным супрацоўніцтве на той момант з спецпасланніцай Джуліяй Фішер. Вось. І яна сапраўды шмат прыклала тады намаганняў для того, каб той візіт адбыўся, каб адбыліся сустрэчы ў дзярждэпартаменце, агулам весь візіт Вашынгтон. Але апрача гэтага быў шэраг людзей, з якімі сустракалася Святлана Ціханаўская, вось, і казала пра важнасць патэнцыйнай такой сустрэчы. Адной з такой з краевугольных, я думаю, персон, вось, у арганізацыі гэтай сустрэчы з Байденам была, безумоўна, светлай памяці Мадлен Олбрайт, мінулая дзяржсакратарка ЗША, вось, якая таксама, ну, як бы гэту ідэю прасоўвала, да? Вось тады адбылася першая сустрэча, пасля таго, як адбываецца першая сустрэча, ўжо сапраўды, ну, далей прасцей будаваць адносіны, таму што ёсць гісторыя. Пасля ў іх быў званок, там вельмі цікавая гісторыя з гэтым званком паміж Байденам і Ціханаўскай, таму што паміж імі, ну, тут троху дам інсайту, паміж імі павінна была адбыцца сустрэча ў Варшаве, калі прэзідэнт ЗША прыязджаў для сустрэчы з прэзідэнтам краіны, і таксама быў вядомы выступ у замку. Вось, павінна была быць кароткая сустрэча пасля, але ну, там трошку змянілася там дамоўленасці, не атрымалася. Вось, у выніку Байден пазваніў тэрмінова з Air Force One, свайго самалёта Ціханаўскай,
Вось это досыць нечаста адбываецца, вельмі рэдка прэзідэнт там звоніць з барта, то бок это толькі ў такіх важных абставінах, але ён пазваніў тады і сказаў, што вось на жаль у нас не атрымалася сустрэцца асабіста ў Варшаве, вось, але я вельмі хацеў вам пазваніць, выказаць словы падтрымкі. Вось, ну это такое было, шмат медыа тады яшчэ амерыканскіх пісалі, што ой, да, званок з Air Force One. Вось, таму бываюць і такія моманты, калі не адбываецца сустрэча, паколькі это сустрэча на палях усё ж такі ў Варшаве, то вось такой званок адбыўся. Ну і трэцяя сустрэча была ўжо ў Вільні, таксама пасля выступу, прыкладна ў тым фармаце, як яна мусіла была адбыцца ў Варшаве. Агулам сустрэча ў Белым доме гэта вялікая рэдкасць. Шмат якіх краінаў, таксама можа не вельмі вядомы факт, але шмат краінаў, кіраўнікоў урадаў чакаюць месяцамі, гадамі, альбо наогул не атрымоўваюць такіх сустрэч, да, таму што вельмі шчыльны графік у прэзідэнта США, вось, вельмі аборлівы таксама і вельмі рэдка атрымоўваецца у пэўных краін атрымаць такія сустрэчы. Але гэта тычыцца і як бы іншых, нават у Еўропе, да, там сустрэча Ціханаўскай з прэм'ер-міністрам Мелоні Італіі, таксама яна не з усімі, не заўсёды як бы лёгка сустракаецца. Але тут вельмі важна зноў-такі это персанальныя стасункі, таму што Ціханаўская пазнаёмілася з прэм'ер-міністрам Мелоні ў Рэйк'явіку падчас саміту Рады Еўропы. Вось, яны там паразмаўлялі, знайшлі агульную мову, і таму калі я ўжо камунікаваў з ейнай камандай, з ейным дыпламатычным дарадцам, з кабінетам, нягледзячы на тое, што ў яе быў суперскладаны графік, яна толькі прыехала, мусіла была правесці там сустрэчу кабінета міністраў і зноў з'ехаць, каманда ведала, што Мелоні хоча сустрэцца, для это важна, і пад это все арганізавалася. Вось, хаця бывае так, што сапраўды ты ў апошні момант даведаешся толькі калі, дзе, як. Вось, таму да, я яшчэ раз падкрэсліваю гэтую важнасць персанальных стасункаў і каманды, і як бы палітыкаў. Розныя бываюць камбінацыі, бываюць, да, што і дарацы там наўпрост з палітыкамі, бывае там Святлана наўпрост з міністрам ці там з прэм'ер-міністрам. Вось, але да, з прэзідэнтам США ведама там троху па-іншаму, але там у камандзе Байдена ў Белым доме таксама ёсць дарацы, людзі, з якімі мы камунікавалі цягам апошніх гадоў. Вось, і яны таксама як бы паспрыялі гэтаму. Скажи мне все ж таки, можа быць, трошку про кухню вось таких сустрэч, на такім узроўню, як да прыкладу з Байденам. Вот ёсць нейкія там умоўна, подзяліся такімі не то чтобы інсайдамі, а нюансамі, якія не становяцца публічнымі, можа не звяртаюць на іх увагу. Ёсць такая, што патрабаванні там, скажем, на гэтую тэму не гаварыць, ці там, скажем, печеньку ў яго не браць, ці там апрануцца вось так, і павінны быць туфлі нам на нізкім абцасе, а ў красоўках не прыходзіць. Ці што-небудзь, як якімі цікавосткамі, якімі можаш падзяліцца? Такога, да, пра абцасы і печыва нідзе, ці пра нейкія тэмы, каб не размаўляць, такіх лімітаў нідзе не было. Все сустрэчы з Байденам, яны былі з нашага боку у фармаце 1+0. Вось, то бок ніхто з каманды там не прысутнічаў, таму мне складаней як бы казаць, з майго пункту гледжання, толькі з пераказу спадарні прэзідэнткі. Вось, але гэта першая сустрэча для яе была вельмі цёплая, сапраўды прэзідэнт США вельмі так распалагаў, і ты там далі печенькі, зрэшты это як бы не толькі з Байденам, і Трюдо таксама пасля сустрэчы дараваў печыва, то бок это нічога такога. І там Марк Рюте, прэм'ер-міністр Нідерландаў, частаваў. Дарэчы, з такіх цікавінак, ось ты згадаў на пачатку пра Осла, это ж, напэўна, не было в эфіры, вось я сказаў, што тут такое стаўленне да пратакола як бы менш фармальнае, што вельмі все такое па-свойску, па-звычайнаму, без там дадаткова некага пафаса. Вось мне гэта спадабалася на адной сустрэчы з прэм'ер-міністрам вось Нідерландаў Рюте. Як мы сідаем за стол, і это звычайная такая працэдура, прапаноўваюць каву ці гарбату.
Вось. Ну і звычайна ёсць там чалавек ці там з пратакола, ці калі там в рэстарацыі нехта з персанала, вось які там спытаў вам каву, гарбату і налівае. І вось калі была такая сітуацыя у Галандыі, у Нідерландах падышла жанчына і прэм'ер-міністр сказал: не-не-не, ідзіце, я сам. І ён сам пайшоў, взял каву, всім разліў, вось зрабіў, то бок адкінуў просто вось гэтыя фармальнасці нейкія такія ну, протокольныя, да, што вось павінны прыйсці людзі, які там будуць там наліваць каву, гарбату. То бок у яго вельмі такое было персанальна класнае стаўленне. Вось. Пра вопратку, ну, зразумела, што ёсць пэўныя ліміты, да, там в красоўках можна, ў прынцыпе, прыйсці, але будзе выглядаць троху дзіўна. Вось. Хаця ёсць зноў-такі краіны, якія менш фармальна падыходзяць да дрэс-коду, тым ліку скандынаўскія. Вось, там часам можна сустрэць прэм'ер-міністра у красоўках таксама. Вось, ёсць класны прыклад Санны Марін, мінулай прэм'ер-міністркі Фінляндыі, ейнага вобразу таксама, і той рэвалюцыі ў пэўным сэнсе, якую яна зрабіла у вобразу да палітыка, да? Вось тая, якая ходзіць на рок-канцэрты, вось у скураных таких куртках. Вось. Таму просто трэба разумець, што паўсюль прэм'ер-міністры, прэзідэнты, міністр змежных справ, тыя ж людзі, як усе. Вось, у іх як бы такі ж падыход шмат у чым да жыццёвых справаў, як ува ўсіх. Скажи мне яшчэ, як чалавек, які разбіраецца ва ўсіх усіх нюансах дыпламатычных, ну і не толькі дыпламатычных, я просто прыгадываю, вот прыйшло тут пытанне, я яго прачытаю пазней, я просто прыгадаю і сваю гісторыю. Я думаю, ты, можа быць, бачыў, не бачыў. У мяне былі эфіры з такім украінскім палітолагам Дмітрыем Грамаковым, і калі мы казалі пра там магчымасць налажвання адносінаў дэмакратычных сілаў Беларусі з Зеленскім, з кіраўніцтвам Украіны, ён кажа, ну вот значна прасцей было б, калі б умоўна дэмакратычныя сілы, там офіс, Ціхановская умоўна там сабралі грошы, там ці выбілі грошы, ці знайшлі грошы і купілі там умоўны Хаймерс там, ці Абрамс там, ці яшчэ што-небудзь такое. Вот тады б гэта быў бы ўклад, гэта было б відавочна там, ну і прасцей. І не адзін раз даводзілі, што ну няма такой магчымасці на мілітарныя мэты знайсці грошы там Ціхановскай там ці яшчэ каму-нибудь. Людзі не разумеюць, маўляў, чаму не набываюць там нейкую зброю там беларускім добраахвотнікам. Ладно, хай не Хаймерс для Зеленскага, але умоўна кажучы, што-небудзь вот нармальную зброю для добраахвотнікаў. Вот Лід АІ пытаецца, патлумачце яшчэ раз для тугіх, чаму не могуць наўпрост фінансаваць ПКК добраахвотнікаў з Беларусі, а то ўсё ноюць гэтыя канапныя і не разумеюць, чаму немагчыма. Вот скажы, що ж таки магчыма ці немагчыма? Гэта залежыць ад жадання ці нежадання, таму што ёсць пэўныя людзі, якія, я ведаю, не далучыліся, да прыкладу, да збору на дроны, які вось ініцыянаваў Балаганаў і які мы падтрымалі. Яны сказалі, я падтрымаю любое іншае, але не вось такія мілітарныя зборы, якія ў прынцыпе збіраюць на дроны, якія будуць забіваць ворага, але забіваць. Можа тут такая ж самая сітуацыя, можа офіс ён такі вот пацыфісты і не хочуць збіраць грошы на нейкай мілітарную, нейкія такія рэчы. На ўсіх сустрэчах Святланы Ціхановскай, высокіх сустрэчах з кіраўніцтвам краінаў, зразумела, мы перадусім размаўляем пра Беларусі, падтрымку Беларусі і беларусам. Да? Мы ў цяжкой сітуацыі, і нашы палітвязні, і там незалежныя медыі, грамадзянская супольнасць, таму мы заўсёды просім пра дапамогу нам, беларусам, тому што хто нам не дапаможа, калі не мы самі, і калі мы не спытаем пра эту дапамогу. Вось. Але таксама на гэтых жа ўсіх сустрэчах Ціхановская кажа пра падтрымку, пра важнасць падтрымку ўкраіне. Яна лабіруе пра гэта на кожнай сустрэчы. Кажа, наколькі важна падтрымліваць Украіну, таму што з перамогай Украіны залежыць таксама і перамога Беларусі. І наадварот, наколькі мы ўзаемазвязаны. І мы заўсёды просім пра эту падтрымку. Вось казалі пра Великую Сямёрку, да? За некалькі дзён да галасавання ў Кангрэсе ЗША Ціхановская якраз убачылася з дзяржсакратаром Блінкіным, і адной з тэмаў, якую яна прамовіла, это была важнасць падтрымкі Украіны. Таму мы пастаянна пра гэта кажам.
Што тычыцца мілітарных рэчаў, таксама мы просім на гэтых сустрэчах падтрымаць ПКК, ну, падтрымаць беларускіх агулам добраахвотнікаў, якія змагаюцца ва ўкраіне. І ёсць прыклады таго, як это атрымоўвалася, як, напрыклад, з Нямецчыны, якая перадала 5 ці 6, зараз не прыгадаю, по-моему, 5 все ж такі машынаў у нашим добраахвотнікам. Таксама прыклад вось гэтага мабільнага шпіталя, таксама ад Нямецчыны, і вось яны адмыслова зрабілі гэта па просьбе Ціханаўскай для падтрымкі наших добраахвотнікаў. Чым ёсць яшчэ складанасць? Тым, што краіны, калі перадаюць дапамогу, у тым ліку ваенную дапамогу Украіне, яны перадаюць яе, ну, як бы наўпрост Украіне, да? І таксама нашы добраахвотнікі, яны з'яўляюцца часткай ВСУ. Вось, таму калі мы так маем такія размовы, нам часам кажуць, мы перадаем Украіне, у нас вось это ёсць адзін асобны трэк. Вось, таму мы просім проста адмыслова, кажам пра важнасць нашого батальёна, пра беларусаў, якія там змагаюцца, і пастаянна як бы гэта падкрэсліваем. Таму я б тут не пагадзіўся, што мы не працуем таксама ў гэтым кірунку. Вось, але просто не заўсёды гэта можа не атрымацца. Вось, але тое, што мы можам на тым узроўні, каб дапамагчы ўкраіне, з боку Ціханаўскай офіса гэта робіцца. Яшчэ пытанне санкцый. Гучэйце ад прапаганды, што вось гэта, ну, ледзь не там по першаму слову там Ціханаўскай, Латушкі, Вячоркі, там Халезіна, усе краіны свету там захаду уводзяць санкцыі супраць лукашэнкаўскага рэжыма. Сапраўды так, вот як яно працуе? І ці можа, скажем, Ціханаўская там по просьбе, вот зараз беларускае грамадства вырашыць, што трэба для змяніць тактыку, стратэгію или дзеля вызвалення палітвязняў как бы сняць санкцыі. Вот можа Ціханаўская прыйсці там, я не ведаю, чарговую сустрэчу вялікай сямёркі там ці да Байдена, ці яшчэ кого-нибудь сказаць: мы тут вырашылі, Байден, давай здымай санкцыі, каб нашы палітвязні выйшлі. Украіны вызначаюць самі, безумоўна. Вось, у іх ёсць пэўныя крытэрыі і там доказная база, і там пэўныя інструменты, і яны вырашаюць, ну, згодна са сваімі механізмамі. Вось, тут што важна, сапраўды шукаць вось гэтыя лазейкі, да, як рэжым спрабуе абыходзіць санкцыі, да, праз цэлы шэраг розных спосабаў, да, і вось тут можна дапамагчы, каб яны этой лазейкі не абыходзілі. Вось, наконт зняцця санкцыяў, на дадзены момант з боку рэжыму няма нейкага сігнала ці нейкай шляху насустрач у гэтым пытанні. Няма такога, як нам бачна, жадання з іхняго боку казаць пра нейкі абмен, як ты сказаў, там мы вызваляем палітвязня, вы здымаеце санкцыі. То пакуль пра гэта як бы няма пра што казаць, таму што няма жадання з таго боку. Пытанне таксама вельмі важнае, і скажы мне, як чалавек, які разбіраецца ў гэтых всіх дыпламатычных штучках, 25-й год на такым, што зменіць для Ціханаўскай і для захаду у яе ўспрыманні? То есть вот что все, ну вот как бы электоральны цикл закончыўся, твоя легітымнасць закончылася, ўсё, мы больш цябе не ведаем. Так яно будзе? Я упэўнены, што так не будзе, таму што, ну, па-першае, Ціханаўская у 20-м годзе яна як бы не ўступіла ў пасаду, да, не прыняла яе полностью, таму мы кажам, што она абраная прэзідэнтка Беларусі. Вось, яна не распачала гэты цыкл, таму што яна прымусова мусіла выехаць з Беларусі. Таму ейны мандат, ён як бы не скончваецца ў 25-м годзе. Вось, больш за тое, палітыкі, якія з ёй сустракаюцца, яны разумеюць не толькі ейную легітымнасць, тому што яна перамагла на выбарах, але і таксама ейны прафесіяналізм і ейную такую аб'яднаўчую моц і
легітымнасць не толькі такую фармальную, але і легітымнасць як лідара, да? Таму вось яна нацыянальная лідарка Беларусі, таму што яна прадстаўляе беларусаў, яна добры партнер у вачах замежнікаў, і таму 25-м годзе там ці ў 24-м для замежнікаў па сутнасці існуе, калі размаўляюць пра Беларусь, у іх існуе толькі адзін візаві, да, партнёр, з якім яны размаўляюць, і гэта Святлана Ціханаўская, таму што у яе выбудованы гэтыя кантакты, да яе ёсць давер, і да яе ёсць вось гэтая персанальная павага з боку замежных лідараў. А зараз вот шмат все-таки чуем прэтэнзію бок Ціханаўскай, што не спраўляецца, што і гэтак далей. Скажи мне, а ці магчыма такое ў прынцыпе, ну скажем, вырашае дэмакратычныя сілы Беларусі, там я не ведаю, праводзяць канферэнцыю, кангрэс, яшчэ што-небудзь і вырашаюць так, а зараз нашим умоўна кажучым лідарам ці прадстаўніком дэмакратычных сілаў Беларусі будзе вось гэты чалавек, і гэты чалавек прыходзіць там, скажем, да заходніх там усіх умоўна лідараў і кажа так, Ціханаўская 2-0, цяпер я. Гэта спрацуе? Мне падаецца, што у тэорыі, конечно, все магчыма, але мне здаецца, што не спрацуе, тому што зноў-таки не толькі пытанне легітымнасці, а вось гэтых персанальных стасункаў, якія ёсць у Ціханаўскай, больш ні ў кого няма. Вось, і такога даверу і легітымнасці таксама няма. Ёсць прыклады, мы можам паспамінаць, як было пасля 2006 году, вось, калі пасля ратацыя пасля Міленкевіча, і наколькі яно спрацавала ці хутчэй не спрацавала. Вось, таму я думаю, што наўрад ці гэта магло так лёгка атрымацца, вось, таму што гэта адразу будзе выклікаць у людзей нейкі хаос, незразумеласць, толькі за выняткам, калі не будуць, ведама, праведзеныя паўнавартасныя свабодныя выбары ў Беларусі. Таму калі адбудуцца гэтыя выбары і выберуць новага прэзідэнта, ці там, не ведаю, там новы ўрад, які будзе легітымна прадстаўляць беларусаў, тады гэта магчыма. Так проста взять, памяняцца, я думаю, што калі так тэарэтычна паразважаць, што нейкія працоўныя стасункі напэўна б маглі застацца, калі б это Ціханаўская яшчэ як бы пацвердзіла, сказала, да, вось мы, напрыклад, перадаем. Вось, але я не думаю, што яны б тады былі на высокім узроўні. Я думаю, што б яны пакінулись на больш такім тэхнічным узроўні. Вось, але дакладна гэта не было б такога вось узроўня, які зараз Беларусь нейкім чынам працягвае мець, не гледзячы як бы зноў-такі на все складанасці, на стомленасць, на тое, што Беларусь не ў фокусе, што ўжо прайшло 4 гады з пачатку нашай рэвалюцыі. Вось, таму тут шмат у чым все будуецца менавіта на ейнай харызме і ейнай легітымнасці. Ну, могу сказаць, што прыведзены прыклад 2006 года, калі было ўведзенае так званае ратацыйнае лідарства, і на смену Міленкевічу Александру прыйшоў, умоўна кажучы, новы лідар апозіцыі, адзіны лідар апозіцыі, то на гэтым все і закончылася, і ўсе візіты і закончыліся, і ўсё астатняе. Так, все, на завяршэнне, я бачу, глядзіш на гадзіннік, на завяршэнне, што можаш анансаваць? Я разумею, што там шмат розных візітаў, сур'ёзных, на вялікім узроўні, але што-небудзь, што выбівалася з агульнага там графіка, можа быць экзатычны візіт, там накірунак, чалавек, там ці там чым-небудзь іншае там цікавае. Вот што б мог праанансаваць? Ну, з такога, да, вось экзатычнага, цікавага пакуль так каб анансаваць не, але з такіх вось важных падзеяў, які зараз адбудуцца і які б хацеў праанансаваць, это візіт на Мальту, і таксама там будзе важная падзея на гэтым тыдні, звязаная з нашым супрацоўніцтвам з Еўрапарламентам. Таму я вельмі бы так скіраваў бы увагу на гэты тыдзень, на канец гэтага тыдню, вось менавіта на візіт на Мальту.
Дзякуй вялікі. Ну што ж, Дзяніс Кучынскі быў з намі на сувязі. Дзякуй вялікі, Дзяніс, перадавайце прывітанні у сёй камандзе. Ну і раю ўсім подписываться на сацыяльныя сеткі Светланы Тихановскай, офіса і кабінета аб'яднанага пераходнага і гэтак далей, каб сачыць за тым, што адбываецца. Ну а лепш за ўсё подписаться на YouTube канал Еўрарадыё, і тут бачыце, якія госці нават з-за кулісся нам інсайды прыносяць. Дзякуй вялікі, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.